Першы раз у гісторыі пытанне пра нацыянальнасць у перапісе насельніцтва на тэрыторыі Беларусі было зададзена яшчэ ў 1916 годзе. Гэта сенсацыйныя дакументы, якія належным чынам дагэтуль не вывучаны і не асэнсаваны. Яны знаходзяцца на захаванні ў гістарычным архіве Беларусі. Перапісаў было нават два. У 16 і 17 годах яны называліся «Усерасейскія сельскагаспадарчыя перапісы». Галоўная інтрыга і галоўная сенсацыя, як сваю нацыянальнасць тады вызначылі многія арыстакраты Меншчыны. І вось вам неверагодная інфармацыя. Уладальнік Прылукаў, граф Юрый Гутэнчапскі, запісаўся беларусам. Уладальнік Лошыцы, магнат Яўстах Любанскі, запісаўся беларусам. Адзін са слуцкіх радзівілаў таксама запісаўся беларусам. А вось заснавальнік чырвонага касцёлу магнат Эдвард Вайніловіч, які пасля браў удзел у працы беларускага нацыянальнага камітэту і стаў беларускім аўтанамістам у Польшчы, тады яшчэ да беларускай нацыянальнасці не дайшоў і запісаўся палякам. Так што нашу ніву чыталі не толькі сяляне, і працэс фармавання беларускай нацыі ахапіў, як бачым, і частку шляхты і арыстакратыі. Гэта быў вынік намаганняў найлепшых людзей Беларусі папярэдняга, 19 стагоддзя. Як вядома, ужо падчас усерасейскага перапісу 1897 году 43,3% шляхты беларускіх губерняў назвалі роднай мовай беларускую, а гэта 65 тысяч чалавек. Пытанне аўтаноміі Беларусі рэгулярна ўздымалася і ў дзяржаўных думах Расеі. Гэта быў снежны ком, які імкліва каціўся і набіраў памер і вагу. Вось пра ўсё гэта я хацеў сказаць вам сёння з адной простай прычыны. Сёння 159 гадоў з дня нараджэння самага вядомага кіраўніка Менску, Караля Чапскага, якога цяпер усе ведаюць як заснавальніка бровара Аліварыя. Караль Чапскі быў гарадскім галавой Менску ад 1890 да 1901 году. Ён памёр, маючы ўсяго 43 гады. Пры ім у Менску быў пабудаваны тэатр, першая электрастанцыя, з'явіўся тэлефон, конка, спартовае таварыства і шмат чаго іншага. І вось сёння, у дзень яго нараджэння, я думаю, што каб граф Караль Чапскі дажыў да сельскагаспадарчага перапісу 1916 году, ён таксама, як і яго родны брат Юры, запісаўся б беларусам. З вамі быў Сергей Абламейка. Вы глядзелі YouTube-канал «Свабода Прэмію». Калі вам спадабалася гэтае відэа, стаўце лайкі, пішыце каментары і пытанні. Я з задавальненнем на іх адкажу. Таксама не прапусціце. У нас на канале можна паглядзець ранейшыя відэакліпы пра тое, як палякі 100 гадоў таму вярнулі беларускую мову ў Менскі магістрат і пра малавядомыя абставіны смерці Якуба Коласа. У наступных відэа чарговыя цікавосткі пра даты і постаці нашай гісторыі. Напрыклад, пра Рамана Скірмунта. Не прапусціце.